Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння ў нас новае імя Мікалай Мандельштам. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце пра нашага гістарычнага госця, імя якога несправядліва забыта. Сапраўды, новае імя. Сёння мы пагаворым пра лекара, пра чалавека, які стварыў участковую медыцыну ў Магілёўшчыне і па ўсёй Беларусі, Мікалая Мандельштама, кальвініста, чалавека, які нарадзіўся юдэем, але прыняў хрышчэнне, і чалавека, які сапраўды паспрыяў таму, што многія немаўляты ў Магілёўскай губерні яны нарадзіліся, хоць паводле законаў тагачаснай медыцыны і сістэмы аховы здароўя не павінны былі нарадзіцца. Як небагаты габрэй у той час здолеў атрымаць бліскучую адукацыю? Хачу сказаць трошкі пра ягоную біяграфію. Гэта 1826 год, калі ён нарадзіўся. Ён нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Літвы у Шавельскім павеце, горад Шаўляй сучасны, літоўскі, але большасць свайго жыцця ён пражыў на Магілёўшчыне і ў самім горадзе Магілёве. Ён з габрэйскай сям'і выходзіў, і паводле тагачасных законаў расійскай імперіі ён не мог, не павінен быў мець універсітэцкую адукацыю. Гэта вельмі рэдкія выпадкі, калі маглі прымаць у вышэйшыя навучальныя ўстановы. Тым больш пры Мікалаі I. Мікалай I увогуле быў праціўнік, каб габрэі пераязджалі рысу аселасці. То бок ён не проста не мог паступіць ва ўніверсітэт, ён не мог прыехаць у Санкт-Петербург ці там у Дэрбт, напрыклад, таму што гэта было па-за межамі. І вось тут атрымліваецца так, што ў нейкі момант, гэта ўжо пазнейшыя такія часы, калі ён выдатна і уласнымі намаганнямі здае экзамены і атрымлівае, скажем так, залатыя медалі у гімназіі, і яго прымаюць вось у Дэрбскі універсітэт, тагачасны, самы ліберальны, як на той час казалі, універсітэт расійскай імперіі, і адзін з самых вялікіх, дарэчы, таму што па колькасці студэнтаў, таму што туды паступалі тыя людзі, якія не маглі паступіць у іншыя універсітэты. Навучанне ішло на нямецкай мове, і ён заканчвае вось медыцыну. Ён робіцца чалавекам, які мае універсітэцкі дыплом. Якіх рэформаў патрабавала тагачасная медыцына? Па-першае, гэта усеагульны ахоп сістэмы аховы здароўя насельніцтва. Таму што далёка не кожны чалавек меў магчымасць нават мінімальную лекарскую дапамогу атрымаць. Я хачу сказаць, што на пачатку рэформы, гэта быў 1856 год, у Магілёўскай губерні адзін лекар быў на 7000 чалавек. Фактычна дабіцца ягонага прыёму і атрымаць нават кваліфікаваную кансультацыю было вельмі складана. Плюс была вялікая колькасць людзей, якія чыста з матэрыяльнага становішча свайго яны не маглі заплаціць проста, таму што кансультацыя каштавала не танна. Дзве бяды былі. Першая – гэта эпідэміі, змаганне з эпідэміяй, тады была халера. Халера, якая выкошвала там да траціны насельніцтва. Апошняя такая вялікая эпідэмія – гэта канец 19 стагоддзя ў Беларусі. Это страшная была хвароба на той момант. Другая праблема – гэта дзіцячая смяротнасць. Вельмі высокі працэнт дзіцячай смяротнасці. Андрусь, якіх поспехаў Мікалай Мандельштам дасягнуў у рашэнні сацыяльных праблемаў грамадства? Першае, што ён паставіў сабе за мэту – гэта зрабіць інстытуцыі. Навучанне лекараў павінна было адбывацца пры бальніцах. Ён стаў галоўным лекарам Магілёўскай губернскай бальніцы. На той момант ён ужо быў кальвіністам. Ён стаў членам царквы ў Копасе, і яму дазволілі узначаліць фактычна губернскую бальніцу. І ён робіць павівальны інстытут, то бок тых хваробаў, якія былі ў цяжарных жанчынаў. Ён набірае туды 18 дзяўчынак з сялянаў. Дзяўчынкі непісьменныя, яны чытаць не ўмеюць, яны пісаць не ўмеюць. І ён фактычна за 2 гады ён з іх робіць такіх вось акушэрак,
Ну, на той момант фельдшер-акушер гэта была такая запатрабаваная прафесія, і за 2 гады ён іх выводзіць на такі ўзровень, што прыязджае камісія з Санкт-Петербургу прымаць у іх іспыты і кажуць, што выпускніцы Мандельштама бліскуча здаюць. Гэта 1868 год. Ён атрымлівае ордэн святога Станіслава. Гэта вялікая такая ўзнагарода. І гэты вось інстытут, спавівальны інстытут пры Магілёўскай губернскай бальніцы ён пачынае выпускаць для ўсёй губерні, і вырашаецца пытанне высокай дзіцячай смяротнасці. Смяротнасць зніжаецца ў 2, у некаторых паветах у 3-4 разы. Вось гэта яго дасягнення на працягу 15 гадоў. За што яшчэ мы ўдзячныя Мікалаю Мандельштаму? Гэта распрацоўка сістэмы гігіены. Пытанне халеры. Змаганне з халерай – гэта пытанне бруднай вады і немытых рук. Ён даводзіць, што клопат пра насельніцтва ён павінен быць усеагульны. Пытанне гігіены памяшканняў, пытанне асабістай гігіены і гэта пытанне адукацыі і асветніцтва. Стварыў такую сістэму, што ўся тэрыторыя губерні была падзелена на участкі. Там быў сам лекар, там былі ягоныя асістэнты, там былі акушэры і там былі людзі, адказныя за санітарныя нормы. І вось гэтыя санітарныя нормы, пачынаючы ад прыбіральняў, дзе яны павінны быць чыстыя, і заканчваючы нейкім момантам дэзінфекцыі памяшканняў, гэта фактычна ягоная заслуга, што гэта стала нормай. Ён памёр у 1882 годзе, і ўжо на гэты момант пытанне смяротнасці ад халеры, яно было значна меншае. Цікавыя факты жыцця і біяграфіі Мікалая Мандельштама. Ён быў чалавекам, які дапамагаў фактычна ўсім. Гэта працоўны дзень ягоны. Працоўны дзень – это 16 гадзінаў. Лічылася, што ён памёр проста ад перапрацоўкі. Вельмі шмат працаваў. Ён кажа, я асабіста нікому не магу адмовіць у кансультацыі. Камунікацыі тагачасныя, дарогі. Напрыклад, зімой да яго прыходзяць, прыязджаюць, ён зімой едзе там дапамагаць выратоўваць чалавека. І ён не глядзеў на матэрыяльны стан чалавека. Ён кажа, галоўнае выратаваць жыццё, таму што калі чалавек памрэ, неважна, можа ён заплаціць ці не. І ў гэтым сэнсе ён быў чалавекам, якога вельмі моцна паважалі. І на ягоным пахаванні прысутнічалі многія людзі з губернскага начальства. Яго пахавалі на магілёўскіх лютэранскіх могілках. Адпяванне было ў лютэранскай царкве, але нягледзячы на гэта была вельмі вялікая колькасць самых розных людзей, рознага веравызнання, рознага матэрыяльнага становішча, і змясцілі ў Санкт-Петербургу нават вялікі некралог, ягоную біяграфію ўсю, і паказалі, што гэта прыклад хрысціянскага служэння грамадству. Слухаў Андруся і прыгадваў новазапаветную гісторыю пра добрага самараніна. Менавіта яго я ўбачыў у малавывучанай гістарычнай постаці Мікалая Мандельштама. Доктара непакоіла дзіцячая смяротнасць, участковая медыцына, адукацыя. Ён не праходзіў міма патрэбаў звычайнага чалавека, спыняўся, дапамагаў, рабіў міласць. Вось так выглядае практычнае хрысціянства. Я думаю, што менавіта гэта меў на ўвазе Ісус Христос, калі казаў законніку у Евангелі паводле Лукі: «Ідзі, і ты рабі гэтак сама».